Вучоны кот і русалка, лясуны і баба яга. Казачная скульптурная кампазіцыя з'явілася ў Мінску. Яна была створана па матывах твораў Александра Пушкіна. А яе адкрыццё стала сапраўдным падарункам да Дня горада. Убачыць скульптуру можна на перакрыжаванні вуліцы Адоеўскага і праспекта Пушкіна. Адзначу, што дагэтуль на праспекце не было ніводнага элемента, які прысвячаўся знакамітаму класіку. Трэба было знайсці такое скульптурнае рашэнне, как бы на барэльефе, каб гэта выглядала не таким нейкім маленькім незаважным. Тут вышыня 20 метра, і прыйшла ідэя, как бы, паколькі тэма казачная, выканаць это ў форме камня валуна, які раскалоўся напалам, і там нам адкрылася карцінка вось гэтага казачнага света. Проект обустройства предусматривает ряд тематических таких объектов. Мы хотим обустроить порядка 5-6 остановок на проспекте Пушкина, тоже тематических. Вздовж проспекта Пушкина плануется створить и несколько кветников. Так само з'явятся малые архитектурные формы и велопарковки.